Палата прадстаўнікоў прыняла праект бюджэту на наступны год. У ім дэфіцыт 4,5 мільярда рублёў. Пры гэтым выдаткі на сілавікоў і абарону на лета павялічаць. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, у эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Суудзел у вывазе дзяцей і вайсковая супраца з Расіяй. Што кажуць на міжнародных пляцоўках пра дапамогу агрэсару з боку Беларусі? Такое решение не принимал народ. Такое решение принимал исключительно Лукашенко. Ілжывы транзіт нямецкага бізнэсоўца падазраюць у абыходзе санкцыяў ЕЗ. У Беларусі ён выкарыстоўваў працу палітвязняў. Гэтая машына прыязджае напрыклад на польскую мытню альбо прыязджае на літоўскую мытню. Яны паказваюць, што груз, які знаходзіцца пад санкцыямі, ён едзе ў Казахстан. Сімвал зламаных абяцанняў. Чаму Будапешцкі мемарандум не ўратаваў краіны ад вайны? Мы павінны пазбягаць паўтарэння такіх памылак. І менавіта таму я, вядома, абмяркую з маімі партнёрамі канцэпцыю міру праз сілу. Праз некалькі гадзінаў у Палаце прадстаўнікоў Кангрэсу Злучаных Штатаў пачнецца паседжанне Хельсінскага камітэту. На слуханнях абмяркуюць партнёрства паміж Расіяй і Беларусі ў кантэксце вайны з Украінай. Але тэма суудзелу рэжыму Лукашэнкі ў вайне, сярод іншага, у дэпартацыі украінскіх дзяцей гучыць адразу на некалькіх міжнародных пляцоўках. Падрабязней Ірына Дарафійчук. Ад саўдзелу рэжыму Лукашэнкі ў гвалтоўным перасяленні і перавыхаванні ўкраінскіх дзяцей да вайсковай супрацы з Расіяй і супольнага ўхілення ад санкцыяў. Хельсінскі камітэт Злучаных Штатаў ладзіць у Палаце прадстаўнікоў Кангрэсу слуханні пра ўдзел афіцыйнага Менску ў военных злачынствах Крамля. Наш представитель Матвей Купрейчик будет говорить о соучастии режима Лукашенко в войне против Украины на стороне агрессора русских, то есть это поставки военного оборудования, это возможность атаки Украины, которую предоставил Лукашенко в 2022 году армии русских. Это не делал народ. Такое решение не принимал народ. Такое решение принимал исключительно Лукашенко. Пра арганізаваны рэжымам Лукашэнкі міграцыйны крызіс на межах краінаў еўразвязу на слуханнях распавядзе кіраўнік Міністэрства замежных справаў Літвы Габрыэлюс Ландсбергес. Украінская юрыстка Кацярына Рашэўская прэзентуе доказы дэпартацыі і перавыхавання ўкраінскіх дзяцей. Напярэдадні гэтая ж тэма ўздымалася на адмысловым паседжанні Рады бяспекі ААН. Да прыкладу, у лагеры «Авангард» у Волгоградскай вобласці украінскія хлопчыкі і дзяўчаткі прайшлі навучанне агнявой, тактычнай і інжынернай падрыхтоўцы, а таксама скачкам з парашутам. Паводле прадстаўніцы офісу Зяленскага, цяпер у вышуку амаль 20 000 дзяцей, якія зрабіліся ахвярамі незаконнай дэпартацыі і прымусовага перамяшчэння ў Расію. Але рэальная колькасць такіх дзяцей можа быць значна большай. Гэта сапраўднае пасведчанне пра нараджэнне Маргарыты Пракапенкі, украінскага дзіцяці, якое нарадзілася ва ўкраіне. А гэта тое, што з ёй зрабіла Расія. Перайменавала яе ў Марыну Міронову, ды ілжыва заявіла, што яна нарадзілася ў Расіі. Тое, што расійскія ўлады рэалізуюць праграму русіфікацыі украінскіх дзяцей, падкрэслілі даследнікі Єйлаўскага універсітэту. Даследаванне выявіла 314 дзяцей з Украіны, якіх пасля ўварвання Расіі ўзялі ў сістэматычную кіраваную праграму Крамлём прымусовага ўсынаўлення і выхавання. Расследаванне грунтуецца на звестках з 3 расійскіх дзяржаўных базаў звестак пра ўсынаўленне. Украінскія дзеці перадаваліся на ўсынаўленне так, нібыта яны былі сіротамі з Расіі. Адзін з кейсаў фінансава падтрымліваўся наўпрост офісам прэзідэнта Пуціна. А вось пра ўдзел афіцыйнага Менска ў гвалтоўнай дэпартацыі ўкраінскіх дзяцей з высокай трыбуны Рады бяспекі ААН не прагучала. Пры гэтым летась доказы датычнасці да вывазу дзяцей рэжыму Лукашэнкі і шэрагу дзяржаўных установаў беларускія дэмакратычныя сілы перадалі праваахоўным органам Украіны і ў міжнародны крымінальны суд. Магчыма, на дадзены момант Украіна не лічыць гэтага чалавека прыярытэтным у справе незаконнага перамяшчэння дзяцей, як таго злачынцу, якога патрэбна разглядаць як прыярытэт. Паводле розных ацэнак, з пачатку паўнамаштабнай вайны ў Беларусь з акупаваных Расіяй тэрыторыяў вывезлі сама меней 2500 малых украінцаў. На даручэнне Лукашэнкі дзяцей прывозяць нібыта на аздараўленне. Меня там обвиняют в том, что я украл детей
украинских. Арганізацыяй размяшчэння ў беларускіх лагерах займаецца фонд паралімпійца і праўладнага грамадскага дзеяча Алексея Талая з дапамогай беларускага таварыства Чырвонага крыжа і асабіста яго кіраўніка Дмітрия Шаўцова. Днямі праўладная партыя «Белая Русь» арганізавала прывоз у санаторый Жамчужина на Лепельшчыне 38 дзяцей з так званай Донецкай Народнай Рэспублікі. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Вільні завяршыўся другі раунд стратэгічнага дыялогу паміж Злучанымі Штатамі Амерыкі і дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Абмеркавалі пытанні, звязаныя з правамі чалавека, выбарчай рэформай, санкцыйнай палітыкай і падтрыманнем грамадзянскай супольнасці. Вынікі нашаму каналу пракаментаваў галоўны дарадца Святлана Ціханаўская і Франак Вячорка. З боку ЗША ёсць разуменне, што свабодная Беларусь – гэта задатак, гарантыя бяспекі ва ўсёй Еўропе. У Вашынгтоне няма сумневаў, што Лукашенко не можа быць незалежным ад Пуціна. Усе разумеюць, што Лукашенко – это марыянетка, закладнік у руках Пуціна. Што мы можам зрабіць, гэта падумаць, якім чынам аслабіць Лукашенко. І аслабляючы Лукашенко, тым самым чынам аслабіць Пуціна. Таксама абмяркоўвалі падтрымку нацыянальнай ідэнтычнасці і культуры. Была таксама ажыўленая дыскусія пра выбары, так званыя выбары 25-го году. І з боку амерыканскіх калег прагучала ясная думка, што проста няма ў краіне умоваў для правядзення свабодных і справядлівых выбараў. Таму і прызнаць гэтыя так званыя выбары 25-го году няма ніякіх падставаў. У сваіх выступах амерыканцы казалі пра тое, што падтрымка працягнецца, як мінімум застанецца на тым жа ўзроўні. Казалі, што санкцыі будуць узмацняцца, асабліва ў дачыненні да тых прадпрыемстваў і асобаў, якія ажыццяўляюць рэпрэсіі, дапамагаюць Расіі у вайне супраць Украіны. І гаварылі пра тое, што будуць прыкладваць намаганні для збору доказаў злачынства Лукашэнкі, а таксама прыцягнення рэжыму да адказнасці. Спадарства, даведацца актуальныя навіны можна ў нашым тэлеграме, а не толькі ў эфіры Белсату. Для гэтага дастаткова навесці камеру тэлефона на QR-код, які вы бачыце на сваіх экранах ці маніторах, і перайсці праз спасылку. Падпісвайцеся і першымі атрымлівайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Умова для вас гэта мае быць бяспечна. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа умове. Бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. І працягваем выданне супраць нямецкага палітыка Йорга Дорнау, які вядзе бізнес з рэжымам Лукашэнкі, на радзіме могуць завесці крымінальную справу. Бізнесоўца і дэпутата-папуліста, які ў Беларусі выкарыстоўваў на сваіх плантацыях працу палітвязняў, гэтым разам вінавацяць у абыходзе еўрапейскіх санкцыйных абмежаванняў. Александр Баразенко. Выкарыстоўваў працу беларускіх палітвязняў і займаўся абыходам еўрапейскіх санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Дэпутат Ландстагу Саксоніі ад правапапулісцкай партыі «Альтэрнатыва для немешанай» Йорг Дорнау можа зрабіцца фігурантам крымінальнай справы аб продажы ў Беларусь пад санкцыйнай прадукцыі праз падробленыя дакументы, сцвярджае нямецкі тэлеканал МДР. У кіроўцы, як правіла, 2 камплекты дакументаў. І вот гэтая машына прыязджае, напрыклад, на польскую мытню альбо прыязджае на літоўскую мытню. Яны паказваюць, што груз, які знаходзіцца пад санкцыямі, ён едзе ў Казахстан. Мытня прапускае гэтыя грузы надалей. Машына далей заязджае на беларускую мяжу, кіроўца дастае іншы камплект дакументаў, дзе ўжо сказана, што гэты тавар едзе ў Беларусь, напрыклад, альбо едзе ў Расію. Схема абыходу эканамічных абмежаванняў праз фальшывы транзіт не новая. Зазвычай абмінаць санкцыі дапамагаюць фірмы пракладкі ў Казахстане і Кыргызстане. Акурат такой схемай і скарыстаўся нямецкі бізнесовец Йорг Дорнау. Паводле расследавання, у жніўні 2022 года ягоная саксонская фірма нібыта адправіла кампаніі ў Астане тэлескапічны пагрузчык Маніту МЛ-Т-731. Аднак у выніку тэхніка апынулася ў беларускай кампаніі Дорнау «Цыбулька Бел», хаця увоз такога пагрузчыка на тэрыторыю нашай краіны забаронены санкцыямі. Як сцвярджаюць крыніцы МДР, у гэткай схеме бізнесовец браў беспасярэдні ўдзел. Ён асабіста загадаў змяніць унутраныя дакументы кампаніі, каб схаваць сапраўднае паходжанне тэхнікі.
Парушэнне санкцыйных абмежаванняў праз неасцярожнасць можа быць пакаранае штрафам да 500 000 еўраў. Калі ж гэта крымінальнае злачынства і абыход санкцыяў выкарыстоўваецца, напрыклад, у камерцыйных мэтах, то гэта можа карацца пазбаўленнем волі на тэрмін да 15 гадоў. Цяпер у дачыненні Йорга Дорнау нямецкая пракуратура праводзіць 2 папярэднія расследаванні. У Дрэздене яго падазраюць у хабарніцтве, а следчыя Ляйпцыгу даюць ацэнку выкарыстанню працы беларускіх палізняволеных на плантацыях ягонай кампаніі «Цыбулька Бел» пад Лідаю. Nein, Sanktionen nützen niemanden. Выкрылі схему абыходу абмежаванняў і ў Польшы. Сталася вядома, што краіна ўвяла нацыянальныя санкцыі супраць беларускай кампаніі NFT. Фірму зарэгістравалі ў горадні меней за год таму. У Еўразвяз яна пад выглядам уласнай прадукцыі прадавала карбамід і аміячную салетру падсанкцыйнага прадпрыемства «Горадня Азот». Яны зачыняюць одну лазейку, з'яўляецца іншая лазейка. Патрапіць пад санкцыі гэта фірма-пракладка, яны створаць новую фірму-пракладку. Тут як бы адзінае можа быць такі механізм, які можа прыпыніць, скажем так, абыход гэтых санкцый на некаторы час, калі, напрыклад, проста увядуць санкцыі не супраць канкрэтнага прадпрыемства, а супраць канкрэтнай прадукцыі. Тады неважна, як бы хто яе будзе вырабляць. Пакуль жа праз фірмы-аднадзёнкі беларускія і расейскія падсанкцыйныя ўгнаенні працягваюць паступаць у Еўразвяз. У Польшы іх доля на рынку павялічылася. Калі ў 2022 годзе прадукцыя дзвюх краінаў складала траціну ўсяго імпарту ўгнаенняў, то сёлета на іх прыходзіцца амаль 2/3. Александр Баразенко, Белсад. У России завершили основные следчие дзеянні ў справе датычнай падрыву на Байкала-Амурскай магістралі, што адбыліся летась у лістападзе. У арганізацыі тэрактаў абвінавачваецца нарадзінец Новополацку Сергей Ерамеев. Следчыя сцвярджаюць, што дзеянні мужчыны мелі наўмысны характар, але афіцыйна дэталі расследавання пакуль не паведамляюцца. У пачатку наступнага года Ерамею і ягоны абаронца змогуць азнаёміцца з матэрыяламі крымінальнай справы. Інцыдэнты на магістралі ў 2023 прывялі да пашкоджання чыгуначнай інфраструктуры і часовага спынення руху цягнікоў, што выклікала сур'ёзныя лагістычныя праблемы. Сергея Ерамеева затрымалі ў снежні мінулага года ў Омску. Ён прызнаў сваю віну і супрацоўнічаў са следствам. Чарговы дзень на гандляваннях беларускай валютна-фондавай біржы фіксуецца зніжэнне курсаў асноўных замежных валютаў. Еўра патаннеў да 3 рублёў 67 копеек. Курс долара цяпер складае 3 рублі 47 копеек. Тым часам Еўразійскі банк развіцця апублікаваў абноўлены макраэканамічны прагноз для краін-удзельніцаў на перыяд 2025-2027 гадоў. Дакумент змяшчае ключавыя эканамічныя паказнікі, прагнозы росту ВУП, інфляцыі, гандлёвага балансу ды іншых аспектаў. Што тычыцца эканомікі Беларусі, эксперты прагназуюць запавольванне яе росту. Сёлета рост ВУП можа скласці 4,3%, а ў наступным годзе толькі 2,6. Далей чакаецца яшчэ большае запавольванне росту эканомікі. В случае с Беларусью и с прогнозами правительства и ЯБР, думаю, что ключевое отличие одно – это то, что ЯБР учитывает российский прогноз и российские планы по охлаждению экономики, а белорусское правительство благополучно игнорирует российский фактор во всех буквально проявлениях. Все что угодно, включая там предпраздничный период и большие траты белорусов, идут в ход, но то, что происходит с российской экономикой, не учитывается. ЯБР просто учитывает, что Россия целенаправленно уже полгода пытается охладить собственную экономику. Падпісання будапешцкага мемарандуму. Дакументу, які мусіў даць Украіне гарантыі бяспекі ў абмен на адмову ад ядравай зброі. Чаму ж дакумент так і не спрацаваў у матэрыяле Руслана Ігнатовіча? Свет уступае ў новую эпоху за распаўсюдам ядравай зброі і амаль поўным распадам сістэмы правілаў кантролю за яе выкарыстаннем. Пра гэта заявіў кіраўнік штабу абароны Вялікай Брытаніі адмірал Энтані Радакін. Глобальную ядравую пагрозу азначаюць і ў НАТО.
Ядравыя і ракетныя тэхналогіі паступаюць у паўночную Карэю, што стварае рызыку таго, што яна можа выкарыстоўваць іх не толькі як пагрозу для нас тут, але і для кантынентальнай часткі ЗША, а таксама для ўсяго рэгіёну, у тым ліку для Рэспублікі Карэя і Японіі. Наяўнасць ядравых боегаловак зрабілася інструментам шантажу. Гэтак Пуцін неаднойчы абяцаў націснуць чырвоную кнопку. Мы будем принимать и использовать все, я хочу это подчеркнуть, именно все имеющиеся в распоряжении России средства поражения. Все. А роўна 30 гадоў таму Расія рушыла ў іншым кірунку. Краіна разам з Вялікай Брытаніяй і ЗША заключыла дамову – Будапешцкі мемарандум. Падпісанты абавязаліся паважаць суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць Украіны, не ўжываць супраць яе сілы і эканамічнага ціску. Прэзідэнт Ельцын заключыў пагадненне аб тым, каб ніколі не парушаць тэрытарыяльных межаў Украіны, бо ён хацеў, каб Украіна адмовілася ад сваёй ядравай зброі. Тады Украіна баялася адмаўляцца ад яе, бо лічыла, што гэта адзінае, што бараніла іх ад экспансіянісцкай Расіі. Але яны адмовіліся. Слова Ельцына было цвёрдым. Ён стрымаў сваё слова, але не змог правесці гэта праз Думу. Аднак праз 30 гадоў гэты дакумент зрабіўся сімвалам зламаных абяцанняў. У 2014 годзе Расія анексавала Крым, чым парушыла адзін з пунктаў мемарандуму. А пачатак поўнамаштабнай вайны ў 2022 годзе цалкам сцёр усялякія дамоўленасці і абяцанні. Я адчуваю асабістую адказнасць, бо менавіта я дабіўся згоды Украіны адмовіцца ад ядравай зброі. І ніхто з іх не верыць, што Расія наважылася б на гэтую выхадку, калі б Украіна ўсё яшчэ валодала сваім ядравым арсеналам. 3 снежня міністр замежных справаў Украіны Андрэй Сыбіга прывёз у штаб-кватэру НАТО ў Брусэлі арыгінал Будапешцкага мемарандуму. Гэта пераканаўчае сведчанне, сапраўдны напамін пра тое, што любыя доўгатэрміновыя развязанні ў галіне бяспекі за кошт бяспекі Украіны недапушчальныя і непрымальныя. Гэты дакумент або гэтае пагадненне не гарантавалі бяспекі ўкраіне і трансатлантычнай бяспекі. Таму мы павінны пазбягаць паўтарэння такіх памылак і менавіта таму я, вядома, абмяркую з маімі партнёрамі канцэпцыю міру праз сілу. Чаму ж Будапешцкі мемарандум так і не спрацаваў? У 2016 годзе сваю думку на гэты конт выказаў колішні кіраўнік незалежнай Беларусі Станіслаў Шушкевіч у інтэрв'ю украінскаму выданню «Гардон». Галоўная ідэя ў тым, што падпісаны дакумент нельга лічыць пагадненнем паміж краінамі, ды і зрэшты яго так і не ратыфікавалі. А здесь было высказано мнение, что гарантами являются вот эти страны. Но никто же это не проводил через законодательство Британии, Соединенных Штатов. Никто же не проводил так. Вот. Поэтому это, так сказать, протокол о намерениях. Документ быў дадаткам да дамовы аб нераспаўсюджванні ядравай зброі. Наша краіна далучылася да яе ў пачатку 95-го года. І як і Украіна атрымала гарантыі бяспекі. Лукашенка, чый подпіс стаіць пад пагадненнямі, потым неаднойчы шкадаваў пра вывад ядравай зброі з нашай краіны. І падобна дабіўся жаданага. Размяшчэння няхай і расійскай тактычнай ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі. Гэта гарантыя таго, што ні Захад, ні Расія, ні якая-колік іншая дзяржава нічога не можа зрабіць з ягоным праўленнем, таму што ў яго ёсць вось ядравая дубінка, якую калі што ён можа дастаць і гарантаваць тое, што ніхто ніколі не спакусіцца на ягоную ўладу. Гэткаму кроку, як і парушэнню будапешцкіх дамоўленасцяў, Лукашенка знайшоў апраўданне. Маўляў, Захад першым пайшоў на эскалацыю. Западные государства растоптали все эти договоры, соглашения и заявления, и никакой безопасности нет. Имелось в виду экономическая безопасность в том числе. Ну какая экономическая безопасность, если они вводят против нас, России, санкции? Вось толькі санкцыйнае абмежаванне заходнія краіны ўвялі ў адказ на гвалт і злачынствы супраць чалавечнасці. Частка санкцый уведена за агрэсію, якая з'яўляецца парушэннем не толькі Будапешцкага мемарандума, але і іншых міжнародных дамоў, якія забараняюць агрэсію, забараняюць дапамогу агрэсіі, забараняюць агрэсіўную вайну, безліч міжнародных дамоў, якіх
Беларусь подписала и Лукашенко порушил. Наяўнасць ядравай зброі на беларускай тэрыторыі не азначае, што яна ў руках Лукашэнкі, бо канчатковае рашэнне пра яе выкарыстанне застаецца за Крамлём. Аднак у сярэдзіне лістапада Пуцін зацвердзіў змяненне ў ядравай дактрыне. Паводле яе Масква можа ўжываць атамныя боегалоўкі пры любой пагрозе як Расіі, гэтак і Беларусі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Сербскі парламент пачаў разглядаць законапраект аб замежных агентах. Яго ініцыяваў прарасійскі віцэ-прэм'ер Александр Вулін. Ён абгрунтоўвае неабходнасць такога дакументу тым, што некаторыя недзяржаўныя арганізацыі падрываюць нацыянальную бяспеку Сербіі. Прыняцце падобнага закону, спісанага з расійскага заканадаўства, ужо вылілася ў палітычны крызіс і прыпыненне працэдуры ўступлення ў еўразвяз Грузіі. Цяпер гэта можа чакаць і Сербію. Чым яшчэ жыў свет апошнім часам у нашым аглядзе. Украіна найбліжэйшым часам абвесціць пра гатоўнасць да мірных перамоваў. Пра гэта са спасылкамі на ўласныя крыніцы паведамілі агенцтвы Bloomberg і Reuters. Нібыта такі крок абмяркоўваўся на сустрэчах кіраўніка офісу прэзідэнта Украіны Андрэя Ермака з камандаю Дональда Трампа. У тым ліку з будучымі віцэ-прэзідэнтам Джей Ді Вэнсам і кіраўніцай апарату Белага дому Сузі Уайлз. Пасля абрання Трампа Владзімір Зеленскі дапусціў карэкціроўку пункту свайго плану перамогі, які прадугледжвае сяброўства ўкраіны ў НАТО. Цяпер украінскі бок гатовы абмяркоўваць прыняцце краіны ў блок без акупаваных Расіяй тэрыторыяў і далейшае іх вяртанне дыпламатычным шляхам. Американцы не спешат подписывать с нами соглашения о безопасности, подобное, как они имеют с Японией, Кореей, Тайванем или другими государствами того региона, поэтому ядерного, скажем так, зонтика над нами не откроется, а это ключевой момент. Поэтому остается только НАТО. И как бы на нас не давили, как бы ни пытались и что не пытались сделать, мы не будем отказываться от этого курса. Цяпер у медыях фігуруюць 3 варыянты мірных дамоваў для Украіны і Расіі, што падрыхтавалі дарадцы Трампа. Але ніводны з іх не прадугледжвае прыняцце Украіны ў НАТО ў найбліжэйшай перспектыве. Урад Францыі пад кіраўніцтвам прэм'ер-міністра Мішэля Барнье сышоў у адстаўку. Гэта адбылося ў выніку вынясення вотуму недаверу ад ніжняй палаты французскага парламенту. Ініцыятарамі вотуму выступілі левая партыя «Новы народны фронт» і крайне правае нацыянальнае аб'яднанне. Прычыною было рашэнне ўраду зацвердзіць бюджэт Францыі без згоды парламентарыяў. Барнье прызначылі прэм'ер-міністрам сёлета ў верасні. Ён будзе выконваць абавязкі, пакуль прэзідэнт Макрон не знойдзе яму замены. Адметна, што папярэдні раз ніжняя палата французскага парламенту адпраўляла ўраду адстаўку ў 1962 годзе. У Грузіі сілавікі масава сыходзяць у адстаўку. Пра гэта пішуць грузінскія медыа. У сераду пра сваё звальненне паводле сямейных абставінаў у Фейсбуку паведаміў кіраўнік спецназу Іраклі Шэйшмелашвілі. Свой допіс ён дапоўніў эмодзі сцягоў Грузіі ды ЕЗ. Пры гэтым Шэйшмелашвілі займаўся планаваннем разгону пратэстаў. Медыі выказваюць здагадку, што з ягоным звальненнем можа быць звязаны той факт, што ў ноч на сераду пратэстоўцаў упершыню за апошні тыдзень не разганяла паліцыя. Таксама вядома пра звальненне 16 інструктараў спецназу і ўсіх аператараў вадамётаў. Сёння ж санкцыі супраць міністра ўнутраных справаў Грузіі, лідара партыі «Грузінская мара» Бедзіны Іванішвілі, мэра Тбілісі і яшчэ шэрагу грузінскіх чыноўнікаў увяла ўкраіна. Пра гэта ў звароце распавёў прэзідэнт Владзімір Зеленскі. Гэта санкцыі супраць той часткі ўлады Грузіі, якая здае Грузію Пуціну. Менавіта супраць гэтага цяпер там ідуць пратэсты. Пра санкцыі супраць лідара грузінскай кіроўнай партыі і сілавікоў на пачатку тыдня абвесцілі краіны Балтыі. Гэтым жа грузінскім уладам прыгразілі кіраўніца дыпламатыі Еўразвязу Кая Калас і дзяржсакратар ЗША Энтані Блінкен. Пратэсты ў Грузіі пачаліся на мінулым тыдні пасля заявы прэм'ер-міністра, што краіна прыпыняе да 2028 года перамовы пра сяброўства ў Еўразвязе. Пасля некалькіх дзён жорсткіх разгонаў вулічных дэманстрацыяў улады пачалі арыштоўваць актывістаў і кіраўнікоў апазіцыйных партыяў.
Кошт біткоіна на крыптабіржы Binance упершыню перавысіў $100 000. На раніцу чацвярга ён вырас амаль да 105 000. Крыптарынак цяпер ацэньваецца больш чым у $3 800 мільярдаў. Да прыкладу, самая дарагая ў свеце карпорацыя Apple каштуе $3,7 трыльёна. За гэты час біткоін падаражэў больш чым у 2 разы. Асабліва імклівы рост пачаўся пасля перамогі Дональда Трампа на выбарах прэзідэнта США і прыходу ў амерыканскі кангрэс дэпутатаў, якія падтрымліваюць крыптабізнес. У сваіх перадвыбарчых выступленнях Трамп абяцаў зрабіць США сусветнай крыптасталіцай і стварыць нацыянальны запас крыптавалютаў. Антон Бяздольны, Белсат. А напрыканцы гастранамічная тэма. У Беларусі некалькі гадоў запар расце колькасць кавярняў і рэстаранаў, дзе можна пакаштаваць стравы нацыянальнай кухні. Пра гэта кажуць у Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Адметна, што пры гэтым у спіс месцаў з традыцыйнымі беларускімі стравамі ўнеслі і сетку McBY. Ці ёсць месца кока-коле і гамбургеру побач з дранікамі ці квасам, разбіраўся Андрэй Сульжыц. Гастраномія з нацыянальным акцэнтам усё больш развіваецца ў Беларусі. Прынамсі, так сцвярджаюць чыноўнікі і хваляцца, што ў краіне цяпер працуюць 242 аб'екты грамадскага харчавання, дзе можна пакаштаваць стравы беларускай кухні. Адначасна яны могуць задаволіць густы 21 000 гурманаў. Эта сфера, конечно, она очень важна, вносит значительный вклад не только в развитие гастротуризма, но и в целом в развитие экономики. Колькасць кавярняў і рэстаранаў, у меню якіх уключаныя нацыянальныя стравы, штогод павялічваецца. Летась з'явіліся 22 новыя установы, а сёлета дадалося яшчэ 25. За 2 гады прырост склаў амаль 20%. Падобна, пытанне не толькі ў смаку. Гастрономический туризм при минимальных затратах может принести много денег, много рабочих мест и значительно усилить бренд нашей страны. У шэрагу рэстаранаў чыноўнікі ўключылі сетку «Васількі», «Мама дома», «Лепім самі», у меню якіх калдуны, мачанка, халаднік, розныя варыяцыі дранікаў ды іншыя стравы. Падабенства асартыменту на дзяржаўным узроўні намагаецца выдаць не за мінус, а за чарговую адметнасць. Давайте мы приготовим драник, а давайте мы вам приготовим мочанку там, или еще налистники какие-то, да? И ты понимаешь, что все крутится вокруг 5-10 основных блюд. И это неплохо. Это не скудность, это есть эталонность. Фігуруе ў пераліку установаў з традыцыйнай кухняй і айчынная версія сусветнай сеткі рэстаранаў хуткага харчавання «Макдональдс» McBY, які перыядычна прапаноўвае дранікі. Але ці варта яго за гэта прылічваць да нашай кухні? Конечно, не. Хотя вельмі падобная на Макдональдс кухня была. Звычайна блінцы і вот тое мяса, што ўтушанае ў печы, вот яго клалі, мужчыны шлі касіць, яго на блінец вот так вот клалі, і блінцы раніцай папяклі, і яны елі, мужчыны, гэта халоднае запівалі малаком. Можна падумаць, што вот штосьці падобнае на гэты сэндвіч. Ды і не пазіцыю меню робяць установу нацыянальна арыентаваную, мяркуе экспертка. Вельмі класна, калі б там быў нацыянальны каларыт. Гэта можа быць інтэр'ер, гэта можа быць нейкія элементы, гэта могуць быць дзяўчаты ў прыгожых строях. Па-другое, самае галоўнае, можа быць любая кухня. Але калі размаўляць па-беларуску, сустракаць гасцей па-беларуску, вот, і запрашаць беларускіх музыкаў. Аднак не ва ўсіх пералічаных чыноўнікамі установах ёсць прапановы меню на беларускай мове. Андрэй Сульжыц, Белсат. Вашынгтон мае адмовіцца ад змены рэжыму ў Менску, кажа даследнік амерыканскага інстытуту адказнага дзяржаўнага кіравання Квінзі Марк Эпіскапас. Ці магчымы перазапуск стасункаў з Беларуссю? Пра гэта мой калега Віталь Бабін пагаварыў з намеснікам старшыні Рады БНР Сергеем Навумчыкам. Вашай увазе праз імгненне. У аб'ектыве гэта ўсё, што падрыхтавала наша рэдакцыя. У студыі для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.